Шановныя сябры, за гэты год неаднойчы меў гонар распавядаць вам пра працу нашай каманды, звяртацца з просьбамі і ініцыятывамі дзеянняў для таго, каб мы дасягнулі нашай агульнай мары. Сёння, напярэдадні Новага года, хацеў бы сказаць для вас некалькі слоў. Ці ёсць у мяне сёння адчуванне свята? Бадай жа не. Ці магу спакойна з асалодай сустракаць Новы год? На жаль, не. Ці магу перажываць? Так. Ці магу верыць? Так, веру. І раблю ўсё, каб умацаваць гэтую веру ўнутры сябе, каб падзяліцца гэтай верай з вамі, верай у свабоду і дэмакратыю, нягледзячы на тое, наколькі нам усім складана і цяжка. Веру ў то, што кожны з вас, хто чуе мяне ў гэты момант, зарадзіцца гэтай верай у будучыню, якая немінуюча наступіць вельмі хутка. Але для гэтага нам трэба быць моцнымі. Сёння нам важна ўзгадаць кожнага, хто пакутуе за кратамі. Дзеля іх мы не маем права быць слабымі, і дзеля іх свабоды мы павінны быць моцнымі. За мінулы год мы зразумелі вельмі важную рэч, што зваротнага шляху ўжо няма. Няма дарогі для дыктатара паўтарэння пяцігадовых гісторый, калі можна было зневажаць, рэпрэсаваць, саджаць у турмы, гандлявацца з захадам і працягваць гэта рабіць ізноў і ізноў. Гэта галоўнае, што сёння немагчыма паўтарыць старую схему, таму што кожны дзень мы марым аб тым, каб усё змянілася. Гэтае цемрашальства спынілася, і на беларускай зямлі, на нашай роднай зямлі наступіў светлы дзень. І гэта будзе такі дзень, як светлыя святы калядаў і Новага года. У свеце ўжо ніхто з прэзідэнтаў дэмакратычных краінаў не хоча мець адносінаў з чалавекам, які зневажае і рэпрэсуе еўрапейскі беларускі народ. Не магу сабе ўявіць таго, хто пацісне яму руку. Няма дарогі для паўтарэння гісторыі. Гэта аснова для нашай стратэгіі дзеяння на наступны год. Важна больш дзейнічаць і менш казаць. Так, матываваць можна словамі, але найперш дзеяннямі, матываваць сябе, але найперш іншых. Тыя, хто моцныя, хто можа матываваць сёння, рабіце гэта для іншых. Перадавайце гэтую сілу іншым. Перадайце гэтае святло надзеі ўсім тым, хто пакутуе ў турмах, і ўсім тым, хто гатовы змагацца, і ўсім тым, хто змагаецца. І тым, хто, можа быць, думае, ці варта змагацца, ці не. Варта, бо мы змагаемся за дабро і святло, за праўду. І я веру, што гэтыя каштоўнасці стануць галоўнымі ў нашай Беларусі ў надыходзячым 2022.